Вайсковая супраца, меды, зборка камбайнаў і імпарт харчоў. Гэтыя ды іншыя галіны супрацы абмеркавалі ў Менску Александр Лукашенко і прэзідэнт Ірану Масуд Пезешкіян. Наколькі Іран важны партнёр для Беларусі і якія могуць быць перспектывы супрацы паміж краінамі, высвятляла Аліна Скрабунова. Александр Лукашенко сустрэў свайго чарговага гостя, прэзідэнта Ірану Масуда Пезешкіяна. Закрытых тем у нас нет. Мы готовы с вами сотрудничать по вопросам от обеспечения продовольствием вашей страны населения до военно-технического сотрудничества. Прэзідэнт Ірану меўся прыляцець у Менск яшчэ ў чэрвені і ўзяць удзел у паседжанні найвышэйшага еўразійскага эканамічнага савету, але праз абвастрэнне канфлікту з Ізраілем адклаў свой візіт. Што ж прывяло далёкага госця ў Менск адразу пасля наведвання Арменіі? У першую чаргу, канечне, гэта вытворчасць беспілотнікаў, у тым ліку, я думаю, вытворчасць гэтых беспілотнікаў у інтарэсах военной промысловости России, в интересах ведения войны в Украине. Но зноўку гэта наўрад ці тут штосьці новае і прарыўное будзе. Акрамя вайсковай супрацы, Лукашенко і Пезешкіян абмеркавалі і палітычны супраціў амерыканскім і заходнім санкцыям, пад якімі персідская краіна жыве ўжо дзесяцігоддзямі. Насамрэч, там усё вельмі сумна з эканомікай, вельмі сумна з інфляцыяй, вельмі сумна з беспрацоўем. І гэта паказвае, што неяк выжываць можна пад санкцыямі. Чаму нас вучыць досвед Ірану? Выжыць, выжываць можна, но не жыць. Нягледзячы на гэта, Беларусь разглядае Іран у тым ліку і як эканамічнага партнёра. За словаў Лукашэнкі, за апошнія 5 гадоў тавараабарот паміж нашымі краінамі павялічыўся ў 5 разоў. Пры гэтым ранейшыя супольныя праекты аўтамабілі «Самант», Іранскі банк у Беларусі, распрацоўванне нафтавага радовішча ў Іране нельга назваць паспяховымі. Цяпер Лукашенко прапануе стварыць на тэрыторыі Ісламскай рэспублікі вытворчасць трактароў, кар'ерных самазвалаў і сельскагаспадарчай тэхнікі. Там уже больше 30 этих документов было заключено в разных сферах. И об этом много уже было сказано на протяжении, как я уже сказала, 30 лет. Но Иран пока не стал нашим таким именно важным экономическим партнером. Ну и поэтому, конечно, ожидать, что в ближайшие 3-4 года он таким станет, навряд ли. Пакуль жа Беларусь актыўна імпартуе сваю прадукцыю ў Расію, айчынны ўрад абавязаў Міністэрства антыманапольнага рэгулявання і гандлю размеркаваць квоты на імпарт харчовых тавараў, у тым ліку з Ірану. Менск плануе купляць у Тэхерану курыцу, бульбу, памідоры, моркву, яблыкі, ды не толькі. Иран, он специализируется на сельском хозяйстве, и поэтому логично, что туда везут фрукты, овощи. Но, с другой стороны, да, это возможность избежать каких-то перебоев, и предоставить именно такую хорошей цене импортную продукцию из конкретной страны, с которой развиваются дружественные отношения. Пакуль што Лукашенко і Пезешкіян падпісалі супольную заяву пра паглыбленае развіццё стасункаў паміж Беларусю і Іранам. На яе падставе мае паўстаць дамова аб стратэгічнай супрацы. Аліна Скрабунова, Белсат. Камічна, канешне, атрымліваецца на камеру. Лукашенко кажа, што вось гатовы Ірану дапамагаць з харчамі, а як мы бачым у дакументах наадварот, дзяржава Беларусь клянчыць харчы ў Ірану. У працяг тэмы дачакаліся новага ўраджаю пасля сёлетняй эпапеі то са знікненнем бульбы з крамных паліцаў, то з продажам гнілой, то з лоўляй яе ў залітых дажджамі гародах. Урэшце Мінсельгасхарч супакойвае і нават хваліцца. Ураджайнасць цяпер лепшая, чымся была летась. Ну што ж, а вось ці хопіць беларусам бульбы, якую толькі пачалі збіраць? А таксама, як там справы са жнівом, ведае Юлія Цяльпук. Раннія гатункі бульбы сабралі ў ліпені, цяпер пачаўся збор асноўных пазнейшых гатункаў. Пасля леташняй найніжэйшай у дзесяцігоддзі ўраджайнасці бульбы Мінсельгасхарч супакоіў, сёлета з гектара збіраюць на 6% больш. Ці азначае гэта, што дэфіцыту бульбы ў гэтым сезоне не будзе? У гэты раз ужо ўлада не дапусціць такога, як было вясной. Таму бульба будзе, а наконт ураджайнасці, можа і на ураджайнасці лепшая, там на Брэшчыне, на Гомельшчыне, але, наколькі я ведаю, там
у мяне на радзіме на Віцебшчыне якраз сёлета горшы ўраджай бульбы, таму што была мокры год. Бульбу сабралі пакуль толькі на 2% плошчаў. А вось збор збожжавых і рапсу без кукурузы фінішуе. Намалацілі агулам 7 мільёнаў 600 тысяч тонаў. Дажаць засталося менш, чым 1/5 частку зямель. Прапагандысты ўжо здымаюць герояў сёлетняга жніва. На першым плане не заўсёды хлебаробы. Напрыклад, раённая газета «Кубрынскі веснік» показала, як слава дастаецца мясцовым чыноўнікам. Гэткім чынам адзначылі герояў на малоту мільёну тонаў збожжа на Шклоўшчыне. Дякавали дапамозе з Менску. Внимание для сельского хозяйства, поддержка сельского хозяйства, это техническое переоснащение, в первую очередь, которое требуется со стороны области. Это большое внимание в текущем году было сделано обеспечение минеральными удобрениями. Ну и, соответственно, организация работ также зависела от тружеников села. Пералічаных у хвасце працаўнікоў сяла адзначаюць даволі сціпла. Журналісты выдання «Флагшток» заўважылі, што на Гомельшчыне камбайнёры і кіроўцы, што намалолі ці перавезлі тысячы тонаў збожжа, атрымалі ў якасці ўзнагародаў прасы, блендары, мультываркі ды сертыфікаты на 50 рублёў. У Менскай вобласці прэміі даходзілі да 200 рублёў. Улічваючы, што на кожным трактары і на кожным камбайне сцяг, то, магчыма, гэтыя грошы яшчэ пайшлі там на сцягі, і таму менш атрымалі. І граматы на поле возяць, і канцэрты там, і... Бо я бачу, быў недавно ў польскай вёсцы, убіраецца тут таксама збожжа, і хлеб у крамах ёсць, але ж няма гэта ідэалогіі. Плану намалоць ад Лукашэнкі сёлета 11 мільёнаў тонаў, канцэрты ў палях і фінальнае дзяржаўнае свята дажынкі. За хадою кампаніі актыўна сочаць сілавікі. Гэтак аднаму з прадпрыемстваў у Ганцавіцкім раёне, дзе грузавік засыпаў збожжам 250 метраў трасы, пракуратура прыгразіла адказнасцю. У выніку кіроўцу давялося заплаціць 200 рублёў, каб пакрыць нанесеную гаспадарцы шкоду. Юлія Цельпук, Белсат. Ну что ж, працягваем наш эфир. Центр гігіены і эпідэміялогіі праверыў крамы, на якія скардзіліся карыстальнікі TikTok. Пра вынікі рэйдаў, што адбыліся у сталіцы з пачатку жніўня, паведамляе выданне «Мінск новасці». Парушэнні спецыялісты пры гэтым знайшлі не ва ўсіх аб'ектах гандлю. Гэтак у краме «Светлафор» на вуліцы Лынькова ў Масюкоўшчыне мужчына выявіў каўбасу з цвіллю. Ягонае відэа набрала больш за 52 тысячы праглядаў. Ну але калі ў краму прыйшлі з праверкай, праблемаў з каўбасой там не выявілі. Але знайшлі і іншыя парушэнні. У краме «Суседзі» на праспекце Пераможцаў адмыслоўцы ўзялі пробы прадукцыі на даследаванне. Там пакупнік скардзіўся на набытую курыную грудку, гнілую ўсярэдзіне. Не знайшлі парушэнняў і ў Маяку на вуліцы Шаранговіча. Пакупнікі скардзіліся на скумбрыю, якая аказалася з цвіллю. А вось у кіёску Гародніны на вуліцы Гамарніка, дзе Мянчук набыў персікі з чарвякамі, у дзень рэйду выявілі прадукцыю, што не адпавядала санітарным нормам. Тым часам на мяжы Беларусі і Еўразвязу, у прыватнасці Польшчы, сапраўдны калапс. Чэргі з аўтамабіляў і аўтобусаў сёння ўночы прабілі чарговы рэкорд. У пункце пропуску Берасці-Цярэспаль праезду ў Польшчу чакалі 4770 аўтаў і 140 аўтобусаў. Пры гэтым пасажырскі транспарт едзе са спазненнем і па зваротным маршруце. Гэтак выезд аўтобусу Варшава-Менск затрымліваецца на 24 гадзіны. Адначасова ў адмысловых чатах пішуць пра новыя схемы памежнага бізнесу. Падрабязней у наступным матэрыяле. Чэргі на мяжы Беларусі і Еўразвязу працягваюць біць рэкорды. Выезду з краіны чакае больш за 6200 аўтаў. Самая драматычная сітуацыя на пункце пропуску Берасці-Тэрэспаль. Паводле звестак Дзяржпамежкамітэту, станам на 14-ю гадзіну ў чаканні выезду было 4660 аўтаў і 120 аўтобусаў. Час чакання ў электроннай чарзе больш за 9 сотняў. Пры праездзе аўтобусам давядзецца чакаць каля 2 дзён. Праз гэткія праблемы беларусы спазняюцца і на транзітныя самалёты. У аэрапорты Польшчы і Літвы, а значыць, губляюць адну з магчымасцяў трапіць на адпачынак у заходнія краіны. У нас уже выпало 2 экскурсии, выпало 2 города. Мы уже не поедем в Познань, мы уже не поедем в Потсдам.
И неизвестно, что будет дальше. Выпадет ли у нас третий день или нет. У памежных чатах выказваюць падазрэнні, што такая сітуацыя паўстала праз новую схему абыходу чаргі. У машыну падсаджваюць людзей з інваліднасцю і пасажыраў з дзецьмі, што дазваляе прайсці кантроль на беларускім баку ў абыход чаргі. Потым падсадныя пасажыры выходзяць, не мінаючы польскай мяжы. Калі з чаргі за суткі праехала 270 машынаў і з іх 100 прыярытэт, то лагічна, што гэта ўжо бізнес, гандаль інвалідамі. У памежных чатах пішуць, што беларускія памежнікі ўжо прыкрылі такія шэрыя схемы і перасталі прапускаць пасажыраў з інваліднасцю без чаргі, калі ў тых няма візы ці дазволу на жыхарства. Такія паслугі ж, маўляў, могуць прыносіць вынаходнікам немалыя сродкі. Чым хутчэй, тым даражэй. За $400 можна трапіць за шлагбаум ужо на наступны дзень. Сітуацыя на адзіным працоўным памежным пераходзе з Польшчай абвастрылася тыдзень таму. Акрамя традыцыйна праблемнага польскага кірунку, на мінулым тыдні пацярпеў і літоўскі. Колькасць аўтобусаў тут значна зменшылася праз скасаванне рэгулярных рэйсаў паміж Менскам і Вільняй. Андрэй Сульжыц, Белсат. 19 нобелеўскіх лаўрэатаў папрасілі Дональда Трампа паспрыяць вызваленню беларускіх палітвязняў. Яны падпісалі адкрыты ліст, у якім заклікалі прэзідэнта з Адзіночаных Штатаў Амерыкі працягваць ціск, каб дамагчыся вызвалення 1300 чалавек, якія знаходзяцца ў турмах Беларусі паводле палітычнага пераследу. Іхная свабода не толькі адновіць справядлівасць для людзей, але і адкрые шлях да прымірэння і дыялогу, гаворыцца ў лісце. Падпісанты заклікалі Трампа паўплываць на спыненне рэпрэсій у нашай краіне, каб палегчыць вяртанне беларусаў, якія масава ўцяклі за мяжу пасля выбараў у 2020 годзе. Сярод падпісантаў лаўрэат Нобелеўскай прэміі міру Оскар Ар'яс, лаўрэаты ў літаратуры Святлана Алексіевіч і Герта Мюллер, а таксама 16 лаўрэатаў у фізіцы, хіміі, медыцыне і эканоміцы. Гарачая пара для бацькоў. Трэба збіраць дзетак да новага навучальнага года. Некаторыя ў шоку ад коштаў на прадукцыю беларуска-беллёгпраму, ды спрабуюць ратавацца інтэрнэт-закупамі на маркетплейсах. Падрабязней Уладзіслаў Корсак. Менш за 2 тыдні да пачатку новага навучальнага года. У беларускіх крамах і на кірмашах людна. Бацькі ў пошуках адзення, абутку, заплечнікаў, канцылярскіх вырабаў для сваіх любімых хлопчыкаў і дзяўчатак. Хочацца ж для іх самага лепшага. Праўда? Выбіраць, падаецца, ёсць з чаго. Толькі вось шматлікія водгукі сведчаць, сабраць дзіця ў школу сур'ёзны іспыт для сямейнага бюджэту. Сёлета ў Беларусі за парты сядуць 1 мільён 50 тысяч школьнікаў. Канцэрн «Беллёгпрам» заяўляе, што для іх выраблена 1 мільён 200 тысяч прадметаў адзення і каля 300 тысяч параў абутку. Цэны на ўзроўні мінулага года, аднак, утрымаць не ўдалося. Следует отметить, что повышение цен присутствует на порядка 5-10%. Это связано с увеличением материальных затрат. Пры гэтым цэны быццам бы застаюцца даступнымі. Са словаў прадстаўніцы «Беллёгпраму», камплект для хлопчыка старэйшага ўзросту можна набыць у фірмавай сетцы за 200 рублёў. Камплект складаецца з пінжака, штаноў і кашулі. Обувь можно приобрести от 40 до 200 рублей. Гарачую тэму пракаментавала і чалец Савету Рэспублікі, начальніца ўпраўлення гандлю віцебскага аблвыканкаму Ірына Ляўковіч. Чыноўніца паспрабавала пераканаць бацькоў, што поўны збор дзіцяці ў школу сёлета таксама каштуе не вельмі шмат. Для ребенка младшего школьного возраста сегодня полный сбор в школу обойдется от 400 до 600 рублей. Если мы говорим о детях старшего школьного возраста, то эти цифры возрастают, и они уже в диапазоне порядка 450-750 рублей. Но это я называю полный комплект одежды, обуви, канцелярно-письменной. Аднак вось крыху лічбаў, так бы мовіць, з рэальнага жыцця. Маладая жанчына, жыхарка Менску, перад новым навучальным годам набыла ў суме камплект адзення для сваёй дачкі. За ўсё аддала больш за 680 рублёў. Але гэта без уліку ніжняй бялізны, спартовага адзення і канцелярскіх вырабаў. Если говорить про эти пресловутые 600-700, такой якобы реалистичная средняя стоимость,
то почему тогда так активно в СМИ рекламируется, и действительно люди берут кредиты на то, чтобы подготовить ребенка в школу. Помощь многодетной семье в этом году составляет, насколько я прочитала, 146 белорусских рублей. Это даже не половина той суммы, которую они говорят. А таких детей в многодетных семьях как минимум 3. У каментарах пад відэа з набыткамі ў ЦУМе сваімі выдаткамі да навучальнага года дзеляцца і іншыя бацькі. Яшчэ штаны дакупіць і канцылярыю разам 1000 рублёў на одно дзіця. А потым у СМІ будуць трубіць, што сабраць дзіця ў школу ў пачатковых класаў каштуе 350 рублёў. Пытанне як? Ці мы не эканомныя? Ты мала аддала. Я вось аддала за дваіх 2400 рублёў. У нас дзіця ідзе ў першы клас. Канцылярыю купілі 80 рублёў. Прайшліся па ЦУМе, паглядзелі цэны. Гарнітур 200 без камізэлькі, камізэлька 70. Штаны яшчэ адны 70, кашулі 50 рублёў. Трэба штукі 3. Абутак каля 150. Яшчэ не глядзелі спартовую форму, шкарпэткі, майкі пад кашулі, заплечнік. Агулам 10 000 рублёў. У выніку многія ігнаруюць беларускіх вытворцаў і рыхтуюць дзіця да школы з дапамогай інтэрнэт-гандлю. Большинство родителей, большинство людей как раз-таки на этих маркетплейсах все и покупают, потому что там можно купить дешевле, качественнее, нарваться на какие-то скидки. И да, я этим пользовалась, и все этим пользуются. Варта адзначыць, што ўлетку ў Беларусі праходзіць шэраг дабрачынных акцыяў. Накшталт «Збярэм дзяцей у школу з усмешкай, партфель першакласніка і школьны ранец». Што праўда, тычацца яны найперш малазабяспечаных сем'яў, а таксама сем'яў, дзе бацькі ці дзеткі з абмежаванымі магчымасцямі. У кожным з такіх выпадкаў суму дапамогі вызначаюць індывідуальна. Уладзіслаў Корсак, Белсад.